Тихановская у душы. Ла-ла-ла, еду я да Байдена. Я пераходзіў на беларускую мову, спрабаваў выступаць на беларускай мове і не мог зразумець, што не так. То бок пра беларусаў, ну якія рысы? Ты ўсё роўна любіш нашых гледачоў? Прывітанне, сябры, вітаем вас на YouTube-канале Хаба Новая Земля. І паглядзіце, хто у нас сёння ў гасцях. Хто? Хто? Дмітрый Нарышкін. Рады бачыць і вітаць. То ўзаемна. Толькі што адбыўся стендап тут у нас, і было шмат смеха, жартаў, неспадзяванак. Сейчас будем заполнять анкету для вашего яичка. 37 вопросов по поводу моего левого яйца. Я у него еще потом спросил, а карту побыта маленькую такую потом дадут яйцо? Як вам Беласток? У Беластоку бачыў вакзал, чебурэчную, і што яшчэ. І вось я прайшоў 500 метраў і у хабе Новая Земля. Вось мой Беласток. То бок у цэнтр не хадзілі? А ёсць цэнтр? Я ўжо прыязджаў сюды на пачатку, калі я прыехаў да Польшы. Быў 2 разы, мы тады выступалі. Мы хадзілі тады. Так? Да, мы там былі всей сям'ёй. Вось. Які-то клуб быў. Так. Але штосьці, ну вось, не атрымліваецца сабраць дуже багата людзей тут. І вось для мяне Беласток гэта некая загадка. Тут у адсотку найвялікшая колькасць беларусаў. У адсотку ад усіх, хто жыве. Але штосьці вось не атрымліваецца сабраць там 50 чалавек. Ці можа быць 80. Ведаеце, для нас гэта таксама загадка. Вы же тоже сталкивались с тем, что они выбирали только айтишников? Но я посмотрел на хозяина квартиры, он очень, приятно выглядел. Я говорю, нет, я не айтишник. Он такой, а кем ты работаешь? Я говорю, я стендап-комик. И он такой, о, все, сдаю! Я такой, охуеть. Як сябе адчувае беларускі стендап? Я не ведаю за увесь беларускі стендап, але ўвогуле ёсць некалькі стендапаў. І гэта не мы прыдумалі. Ёсць стендап-комікі ва Беларусі, і яны там... То бок там гэта сфера развіваць. Трэба сказаць, што яны ёсць, але пра іх не трэба размаўляць, каб не наклікаць штосьці. Яны штосьці там жывуць, працуюць, робяць. Ёсць комікі, якія тут і там у іншых краінах, якія з'ехалі. І ёсць комікі, якія робяць выступы на беларускай мове. Іх ужо не шмат. А большасць выступае на расійскай мове, як я. Я выступаю на расійскай. І вось за ўсіх казаць, як маладыя комікі зараз у Варшаве выступаюць на адкрытых мікрафонах, яны спрабуюць, но няма такого, як было там у 16, 17, 18 годах у Беларусі. Тады я рабіў адкрытыя мікрафоны, такого ўжо бара няма. Дуда Кінг — культавае месца. І вось у мяне бывало такое, што записывалася 20 комікаў на вечар, і яшчэ 10-15 стаялі ў калейцы, чакалі, можа быць, хтосьці не прыйдзе, і тады яны заляцяць. Быў такі бум. У 20-м ўжо сфарміравалася тусоўка. Беларускія комікі, якія тут, ёсць свае складанасці, цяжка кудысьці рухацца, таму што ты ведаеш, што ёсць нейкі паталок, прыдзел, і вось каб да яго яшчэ дастаткова далёка, і таму ты ўжо рассматриваеш такі, робіш позіркі, можа быць, там крок за кроком на польскай пачаць рабіць выступы. Таму што я меркую, што мы тут дастаткова надоўга. З позірка таго, якое жыццё, зарабляць я стаў больш, чым у Беларусі. Але і расходы тоже больш. Магчымасцяў больш і дышаш вольней.
больше спокойный стал. Вы в Польше родились? Серьезно? И ты, такой неприятный человек, заставил гражданина Евросоюза выучить русский? Ты за год выучила это? Які асаблівасці нацыянальнага гумара, беларускага гумара, ну от публіка, яе трэба доўга там, не ведаю, падказваць, Ну, смейцесь там, ці што? Беларусы не открытые, сціплые, не богатые на эмоции. І таму першых там, вось сёння, калі я рабіў выступ, ты заўсёды, я першых 10 хвілін просто размаўляю, імправізую, і жарты толькі імправізацыйнага фармата ў мяне, і потым я праз 10-15 хвілін ўжо пачынаю рабіць тую праграму, якую прывез. Нет, ты красивый чувак. Этот вырез твой, я даже не смотрю на ее. Ну, то есть, посмотрите, да, тут как бы есть из чего выбирать, но привлекает твой. Там украінцы больш адчынены да ўсяго. Мне яшчэ так падабаецца польскі гумар. У меня ёсць ужо польскія комікі, якіх я заўсёды гляджу. То бок пра беларусаў, ну якія рысы? Ты ўсё роўна любіш нашых гледачоў? Ну так, а асаблівасці беларускага гумара? Гумара? Ну. Ну, у нас больш болі, страдання. Пакутаў. Ну вось гэта нацыянальнае. Гэта ўжо на ўзроўню ДНК. Вось оно... І я зараз ад гэтага спрабую пазбавіцца. Чорны гумар мне дуже падабаецца. О, я... Дуже падабаецца. Крыху польскага. Я думаю, это украинский. Да. Так, дуже падобаецца. Это... Праз 10 год мы тут будем валодаць усім, но гэта же добра. Ну, так. І беларуская, і расійская, і украінская, і польская, яшчэ ангельская, і калі учыш і калі учыш мовы, у цябе не будзе інсульта. Вот што. Займаемся профилактикой. Это было максимально странно, потому что ты что-то говоришь по-русски, добавляешь белорусские слова, меняя ударение, немножко английского, жесты, блядь, когда ты не можешь показать, типа, ну, ваза. Ёсць злыя жарты, і ўвогуле беларускі гумар. Ну, саркастычны. Ёсць месцы, калі ён не ядавіты, а такі душны. Я разумею. Да, душно. Сёння гэтага было Дастаткова. Досыць. А если в зале люди, которые смогут вернуться еще в Беларусь, не надо, блядь, было аплодировать. Мы вас нахуй ненавидим. Я шучу. Здравствуйте. Все нормально. Это просто юмор. Смотрите, все, что будет происходить, нас ненавидим, блядь. Ёсць палітыка, але зараз ужо ад палітыкі зараз самі беларусы стаміліся, і таму нешта трэба рабіць, нешта новае. Можа быць, надышоў час жартаваць над новымі дэмакратычнымі Дарэчы, добрая ідэя. Хто першы пачне, той будзе зоркай. У меня сёння быў блог. Не, ну яны ж такія все... Ой, яны адразу ж пачынаюць крыўдзіцца. Не-не-не. Перад выбарамі ў Коордынацыйную раду я просто запытаў у Фейсбуку, калі ласка, а чым будзе займацца? Ну, у якой сэнс гэтай вашай Коордынацыйнай рады? Прыйшлі будучыя вось гэтыя дэпутаты, і яны пачалі мяне пытаць, а чым я займаюсь? А навошта комікі? Я такі, вось гэта будучыня наша? Ну, раз мы сёння вырашылі ў Беластоку, что трэба, значит, будем. Чтобы вы понимали, какая была милота, я в каком-то чате пишу, что я заболел, сообщите, пожалуйста, и белорусы района начинают мне нести супы под дверь квартиры. У меня просто было все в супах. Зараз, может быть, мне не поверят люди, але у 16, 17, 18
Я дастаткова часта жартаваў пра нейкі сацыяльны, пра Лукашенка і не было вось ніякіх такіх тое, што ёсць зараз. Вось. Ціску, так. Але і не было такого, што гэта было мейнстрімам, каб любы комік аб гэтым жартаваў. Таму што кожны комік гэта такі індывідуальны чалавек і індывідуальны позірк на гумар. І таму ён сам выбірае тыя тэмы, якія яму цікава. І мне палітыка заўсёды была цікава, таму я і жартаваў. Спачатку было трошки так страшна, а потым уже стало цікава. Ну і вас атрымліваецца. Так, і атрымліваецца. Вось я ў Польшы. Атрымалася. Вы знаете, что в польском языке слово «заебище» оказывается не матерное слово? Да? Блин, я недавно это узнал. Просто дома у меня постоянно играет радио на польском, и там вдруг кто-то сказал «заебище», я подумал, насколько у них все можно. А чым вы займаецеся? Ведаем, што ёсць у вас YouTube-канал, дзе вы там выкладаеце свае Я з гэтага не зарабляю. Потым падкасты. Падкасты на YouTube-канале таксама ёсць. Так, я з гэтага не зарабляю, бо у меня дастаткова новы YouTube-канал. Ён яшчэ маленькі, там 1428, я кожнага ведаю. 1428 падпісантаў. Я зарабляю тут стендапам, але яшчэ як сцэнарыст працую, але зараз не дуже багата. Не шмат праектаў ёсць. Можа быць, пасля гэтага лета буду шукаць. Але зараз атрымліваецца стендапам дастаткова. Жадаецца, каб было б больш. Только этот улетел, Головченко сразу за топор схватился. Ходит тут такой главный, командует. Качанова куда-то пропала. Чалый, сглазил Сергей Вячеславович. Ваша роля у найт-шоу «Чалы. Ночь с Чалом». Вам не сумна такую ролю? Не. У ёй ёсць цікавыя такія супярэчнасці, але там ёсць і двухсмысловыя жарты, калі по-рознаму можна інтэрпрэтаваць гэта. Мне гэта падабаецца. Ёсць людзі, которые пішуць, што уберыце, калі ласка, гэтага персанажа, а ёсць людзі, якія пішуць нам падабаецца больш яго і гэтак далей. Але трэба разумець, што гэты праект, па-першае, гэта Сергея Вячеславовича Чалова, і ён такі, якім яго бачыць Сергей Вячеславович. Таму я там пакуль ёсць, но у гэтым сезоне засталася апошняя серыя. Вось, і яна будет записываться наступны чацвер. І першы сезон скончыцца, і быць можа, невядома, будзе другі ці не. То пытанне пра развіццё ролі гэтай як бы уже ёсць, нет. То бок роль будзе развівацца. Роля КДБ, да, ваша. Вось чекіст. Нарушкін. Капітан Нарушкін, да. Тому что веду наружное наблюдение, назирание. Я, может быть, зраблю такий спин-офф сам на 10 хвилин обзор неких новин от себе. То есть, может быть, это будет такий проектик. Але яшчэ не ведаю, пацяну я ці не. Вельмі цяжка со своей ленью працаваць. Я обожаю стендап за то, что когда случается ситуация, в ней можно ничего не добавлять. Потому что каждый в зале сейчас свое что-то добавил. У якім стане зараз і што з сябе уяўляе беларускі YouTube? Вашымі вачыма.
Так, беларускі YouTube. Ну, па-першае, ён ёсць беларускі YouTube на расійскай, і ён вельмі вялікі. І крышачку ёсць беларускамоўнага. Ён таксама ёсць крутыя людзі, які там робяць для прасоўвання беларускай мовы. Там вось Івулін крыху крок за крокам пераходзіць на беларускую мову. Дужа прасоўваюць беларускую мову мелказёраў, Ліза Ветрава і гэтак далей. Калісьці я кагосьці не назваў, прабачце, ёсць. Але гэта такі цяжкі путь, я не ведаю. Яны малайцы, што трымаюцца, але ну, цяжка. Не прасоўваецца, не манетызуецца. Не манетызуецца. Мы апынуліся ў той кропцы, калі вельмі шмат страцілі за 30 гадоў. Вось гэтае невуцкае становішся да саміх сабе і гэтак далей. І я не выключэнне, я такі ж. Я пераходзіў на беларускую мову, спрабаваў выступаць на беларускай мове і не мог зразумець, што не так, і прыйшоў к выснове того, што я ўвогуле не гучу на беларускай. Мне не атрымліваецца ніяк. Я вось што не раблю, не атрымліваецца. Але это ўсё можа быць наперадзе, я не ведаю, колькі надо рэсурсаў, часа і гэтак далей. І ён існуе, беларускамоўны YouTube, і дастаткова круты беларускамоўны Twitter, ён таксама дапамагае гэтаму ўсяму. Я ведаю, што маладзёж беларуская, вось, якая зараз там у Варшаве, яны прыязджаюць, пачынаюць вучыцца на польскай ці на ангельскай у Польшчы, яны інтарэсуюцца беларускай мовай. Ёсць маладзёж, я іх слышу ў Варшаве, які на беларускай мове заўсёды размаўляюць. І гэтым всім людзям вялікі рэспект. Дзякую вам шчыры за тое, што прыехалі, пагадзіліся, павесялілі нас. Поспехаў вам. Дзякуй. І грошай. Грошай вам, на ўсе вашыя мары, каб было досыць. Грошай і здароўя. Да, грошай і здароўя. Памятаеце, ракеце прывітання. Памятаеце, калі мы былі маленечкі, бабулі нам жадалі здароўя, і мы не разумелі, навошта столько здароўя. А вось мы сталі дарослымі і такія, а вось яно і надо. Где гэтае здароўе? У меня на канале ляжаць сольнікі, і яны як серыял, іх трэба глядзець. Першы, ён называецца дужа пафасна «Я застаюсь», па-расійску «Я остаюсь». Але не астаўся ў Беларусі. Штосьці здарылася. Вось. Потым трэба глядзець выхаванне пачуццёў, воспитание чувств. І потым трэці сольнік «Ілюзія жыцця», да, «Ілюзія жизни». Да, просто зайдите на мой YouTube канал і паглядзіце. Спасылка будзе тут у нас у апісанні, таму заходзьце, подписывайтесь і смейцесь. Ха-ха-ха. Живите богато. Да. Дякую.